другую пачку хоррор-гульняў. Так, запись на ютубе пайшла. Добра. Так, і першае, то, што у нас засталося, гэта The New Apartment by Paul Thomas. 0 фаловераў у Твічэ, мне здаецца, так, калі выбіраеш катэгорыю, яно паказваецца, што не вельмі шмат людзей падпісалася на гульню, але ж мы ўсё ж такі пасмотрим, што гэта, каб пэўніцца, што гэта ўсё так і ёсць. Так, можа цішэй трохі зрабіць сябе. Тут няма наладаў багата. Можна націскаць кнопку «Пачаць». Паглядзім, увогуле ці не вылетае яна. Так, я, наверное, заснуў, так? Ну, мабыць, гэта так. Yes, stand up. Ну, не ведаю, тут чамусьці тут гэты рэалістычны движок на Unreal Engine. Так, тебе патрэбна памыць посуд, так? Спачатку, добра, што тут? Ці наклікаецца, ці нешта, ці не. Также па sensitivity трэба трохі зменшыць, тому што вельмі рэзка, можна яшчэ троху. Так, можа, будзе добра. Окей, тады што? Тады куды нам трэба на кухню, каб памыць гэты посуд? А як тут на Е-інтэракт? Зразумела, РМБ зум. Лямпа так гучыць. Як мыць посуд? Я не умею так. Адчыніць воду. Няма вады. Ну добра, так, а яшчэ, можа, яшчэ, можа, з мыш тады прыбраць. Что, мы не будем мыть посуд? Так, тут есть какие-то Венеция, мне здаецца, малюнок, коробка. Это макарошки такие. Макарошки, чайничек, пательня. О, это пригожа. Так, куди нам треба йти? Куди? Там зачинено. Гэта выход з кватэры. На Е-інтэракт. Nice and cozy in here. Ну, тут прям рэалістычны, мне здаецца, гэты вайб бываецца. З гэтым движком. Так, гэта што? Гэта салфетачкі? Так, а дзе свет? Можно запалить? Во. Добре. Work-related stuff. Это журнал, школьный журнал, так? А тут у нас таксама якась прыгажосць адбываецца. Куды пойдзем? Так, таксама можна запаліць святло. Можна везде запаліць святло, як каб было. А што ў гэтай комнаце? To be fair, this is pretty... Так... Can hardly keep my eyes open. Ты хочаш басенькі, так? Басенькі рабіць, так трэба зубкі пачысціць. Гэта именно to space робіць так, што у тебя во рту гарыць.
Зеркало very foggy. Гэта как-то странно, тому что можа, канешне, з-за таго, што тут вельмі высокая улажнасць, але ж хто яшчэ драўляныя всякія штукі захоўвае. А можа гэта і норм? Добра, пойдзем тады спаць, так? Говорил, так, кладемся. Ну все, поклаліся спать, так? Может, треба было свет выключить? И ты при свете спишь? Видимо, при свете спите. І я не ведаю, што гэта было. Хтосьці нашепнуў нам на вушка. Гэта быў, можа быць, сон, але ён быў такі дакладны, так? Сапраўдны. Так, там яшчэ он слонікі. Но Венеция. Так, а што мы вырашылі? Пайсці яшчэ паспрабаваць заснуць? It's only 6 o'clock too, still have a couple hours until I have leave to for work. Колькі часу зараз? Так ужо амаль што трэба паднімацца, так? Ты можаш до 8 паспаць, так? Might say well wake up. Так што мы вырашаем? Ісці на прагулку да 8 часоў? Давай паглядзім на... Ёпта. Ого, так эта картина, яна спала, так? И in the darkness you will find us. Ну, здаецца, быў такі. Там кажуць, што не знойдзеш, калі будзеш полностью у цемры. Як тут гэта ўсё з... прыбраць гэты весь свет, каб нічога не бачыць. Я нікога не могу знайсці. Будем сидзець у туалеце і жахліва назіраць за ўсім, што адбываецца навокал. Red tulips. Can't believe I'm going through with this. Turn off all the lights. Вот, я ўжо зрабіў гэта, а ты мне нават пра гэта і не казаў. І нават я зараз не магу нічога ўключыць. Зараз будзем пужацца, не? Я штосьці чую. Bookshelf is open. Что там у нас есть? Под дверью spider crawl into room beside the drawer. Find the lock. Tails its legs next the flowers of house. Так. Так, a lot of horror games right now. Ну, гэта так ладно. Гэта якийсь-то код. А код чаго? The number of hours. Ну, ми розуміємо, що зараз 6, так?
6 часикаў. Другое, гэтакая колькасць ветачак і log find the logs. А дзе мы знайдзем? Под дверью павук крадецца у комнату, так? Beside the drawer. Это на картине, так? Creeps along the wooden wall. Ёсць якая-то дзеравяная дверка. All those books of the except for one. Ну, зразумела, што ты мне падказваеш, што трэба гэта чытаць. Tails is legs. Вот legs гэта што? Маі толькі две нагі ці яшчэ ёсць? А колькі тут? 4 цвіточка. Ну, калі замок на 3, тады мы можам разумець, які тут будзе вайбрэнт. Так ён кажа пра то, што ёсць какие-то под дверью подлог. Можа, за картинай. Там нічога не бачна. Few books that fell. Да все добра. Дзе ён? Besides the drawer. А дзе спайдер? Можа, спайдер трэба знайсці? Павука гэтага? Венеція. Це якоїсь картини, так? Не зрозуміло. А, ось гэта подлог. О, так, а мы ведаем, што 4 тюльпанчыкі і 6 часоў, тады мы будем ведаць, сколькі ног. 2. А як тут? Turn deal, switch deal. WS. А. Не? Или ты автоматично адпрацуеш? Не 4? Ну добре, тады не 4. А колькі? Як тут выйсці? На Е. Яшчэ раз, тады сколькі тут тюльпанчыкаў? 1, 2, 3, 4, ну. Ці можа там парадак коду ён другі? Да не. Numbers of hours. Ну 6, так? Дакладна. Я ўжо магу запаліваць святло. Ну, запалім святло тады. Paperwork, unboxes. Tails. Tails гэта А, может это то ли yes? Сколько у паука може ног, так? Сколько у паука ног? 8? Же 8. 8, 4, 6. Не подойди. 8, 4, 6, но калі не 4, то 7. Чаму 7 цвяткоў? Может, где-то были яшчэ цвяткі, я не побачыў. На кухне? Ці можа 4 цвятка і растенні у хаце? Не зразумела. Так, а что тут у нас? Do not struggle, you will be freed. Struggle, что такое struggle у нас? Все уже шумить.
Хук-то пропал, так? Рагли. Борьба. Не сопротивляйся. Ты будешь говорить, что вознагороджен. При освобожден. Так, фриш точно. Ой. А это что, уже пришло, да? Я припинил. It's time, you're ready. Так, а что это? Я бы так само. I recognize this picture, I think this is a bedroom. Так, а навошта мне гэты гадзіннікі? Гэта трэба рабіць хутка? Я не ведаю, што там. Nobody here, а карціна ёсць. А зачыні. Не? Куды глядзець, куды пушацца, дзе? Какие-то мухи тут летают. Вертолеты. Хтось отчинил дверь. It's in the apartment. Кто? Что? I'm going туда. Кто там? Куда ховаться? Один из here. Окей. Ну окей это. Где еще нам ховаться? Что-то скрипить. Хтось разбросал перчик и ходить по ним. Все, меня нашли. Ну, це правда психологічний хорор, нас знайшли і не зрозуміло, що відбувається. Все? Ну, по гуках было норм, а по напаўненню як-то не вельмі. Developed by Paul Thomas, ну... шмат гукаў, вельмі мала геймплею, так. You're welcome. Complete the game Liberty. А что-то яшчэ ёсць якоісь дасягненне? Не. Ну, не так не.
Можа ў Steam паглядзець, ці ёсць. Толькі адна ачыўка. Ну і таму, што няма тады вот трошкі можна было б прадоўжыць гэтую думку і дабавіць якісь-небудзь дадатковы сеттинг ці сюжэт, тады можна было бы казаць, што файная гульня з псіхалагічным хорарам, а так не зусім не хапіла. Аднак в акружэнні гэта ўсё Unreal Engine вельмі файна зроблена. Мне здаецца, што трошкі пагуляць можна у гэта добра. Вось такая гульня. Далей у нас будзем глядзець, што у нас далей ёсць. Далей у нас ёсць Silent Residence. Зараз мы паглядзім, як тут гэта уже ачыўку адразу далі. Start Harry's Journey for the first time. Нічога, што хутка ўсё адбылася. Так, што у нас по резолюшану? Нужно мне вось гэта зрабіць. Так, English. Так, а чаму? Так. Ось, так. Так, здаецца, mouse sensitivity вельмі нізкая. Master volume. Бег. Уся гульня лазіць, ці не ўся гульня? Ось гэта пытанне. Здаецца, што гульня павінна ўся ўзлезці. Шизофрения, suffering from... Так, Гарри страдает от disconnect from everyone, то есть он никому не приконнекчены. И он змагаецца з гэтымі всякими воображаемыми штуками, да? И гэта я... То... Мы пчали уже? Хутенько так. Ого, ничего себе sensitivity у сетей. Language can only change in... Зрозуміло. А чамусьці тебе крые так. Ну так лепей. Як гулять? Press E to continue. Так, у нас стол, ложек, добре. Я press E to continue, я нажал. Я чувствую себя добра, как я повинен почать свою ночку, так? Так, мне треба помыть, так само помыть посуд. И я могу продолжить лежать, так? Или я могу пойти погулять вокруг апартмента до того, как помыть. Мне здаецца, такі же сценар, только был у попередней гульне. И что тут у нас? Помыть. Так это мне вырашаць, что мы будем рабіць? Як там и маленького взросту, мне здаецца. Oh man, I got to use bathroom. The Chinese takeout got me bad. Так, ну такая ежа, да, китайская. Она острая. А что, ты можешь сначала спочатку посуд помыешь ці... Цікавый хлопец. Так, а где твой базрум? А ты у туалет хочешь? Добре. То гэта можа быць ночью, так? Зачини, каб вода не капала. А нема якого ліхтарика? Welcome. Доброй ночи, мадам. Эй, Гарри. Гарри. Гарри Поттер. Так, hello, Мишель.
Так, а моя кузина приедет сегодня ночью, и они будут шуметь, так? Я вырашила, что папярэбіць тебя об гэтым, что мы там будем тусить. Гэта добра. Я не собираюсь ничего рабіць tonight. Ха-ха, just let me know if it gets too loud. Если калі мы будем вельмі шумныя, так? Добра, вельмі файныя суседзі, якія папярэджваюць нас, калі яны собираюцца пашумець. Так, мне здаецца, што я магу паглядзець телевізор. Хацеў памыць посуд пачатку. Што ж ты так имеешь сваё гэтае, все свои таски, так? Ще вода будет течь. Так, ну, так, нам... Ты не будешь включать, у тебя есть ремоут? A peaceful day. Until... Я бы мог протягивать глядеть, але ж ты уже устал, так? Так, может это давай выключим. Как посуд громко. Это якаясь яшчэ одна гульня. Ты, здаецца, уже гэтаму есть сэнс у гульні, что ты спачатку посуд пайшоў помыть, телевизор не выключил. Хай все это учить горыть. День перший. Такая это был такие айсинг, я шел take a shower. Айсинг это что? Липкий? Ты вспотел. Time to take my medication. I think it's in the living room. Ну, пойдем по таблетосам. Так, докладно. А где твои таблетосы? А, вот там. My paintings are unaligned. So это означает, I should fix it before going to bed. I got nothing much to do anyway. Ты маєш на увазі, що вони не застакані? А як ти хочеш це зробити? А, ты той паэтинг, что ён подвесел. О, это так само. Это сейсмическая активность, мне сдается. А это что, ты не будешь? Паўсправы зрабіў. Это да и другие. Так что уже? Ты потусили уже, дзяўчыны? Так. Хто гэта прыйшоў до нас? Яшчэ один сусед. Хей, Хэри. Так, мой нож затупіўся, і ён не чопае гэтыя нашы vegetables. Ну, что такое vegetables? Огурки, овощи? Як будзе овощи? Не будзе? Добре. Могу ли я твой нож так взять? Добре, зараз. Чекай. Не, я зараз зачиню. Ти не зайшов. Начивка. Бери. Бери, конечно. Но мы ведаем, что у нас диссоциативное расстройство личности, тому мы бачим какие-то странные вещи. Где наши медицины? Медицины звычайно были на тумбочке у этой
комнаце няма, у ванной комнаце таксама. Что это? А, это пейпер. Ой-ой-ой. Кстати, у нас крыя тут. Спим. Чей. Може гэтыя таблетосы наадварот? Find him. Так, гэта якісь дом станы. А можа лепей стане, не? Добрый день. Кто вы? Баутерим хуяю. Хуяю? Ён кажа, хто ён, але у него есть пытанне до нас. Ці я трапка, што прачусь за медификанейшанамі. Ну, яны мне патрэбны, каб быць нармальным. Drawing in. Это что? Это калі ты тонешь у хімічных элементах, так? Можа, нет? Ну, пусть будзе гэта так. І паглядзі на сябе. Ты нереальны. Ты внутрі глядзеў сябе, ты весь чорны. Ты можаш актёр. А медиканечны, конечно, спрацуюць. Ты думаеш, они працуюць? Так, куды ты іх паклаў тады? Ну, зараз паглядзім, а ці могу я выйсці? Не. Зараз шукаем наши медикаменты. Наши таблеточки, наши медицинские колесики. Что нам доктор прописал? Take your psychotic medications. Medications это что означает? Что наоборот нас будет крыть? Hello guys, how you doing? Pretty well. I'm fine, thank you. London is the capital Great Britain. Так, а что это? Так, мы выглядим terrible. Як это перевести? Ну, не вельмі добра, вот і Джок заўспіў свое. Згоден. Так, ён даў мне 4 дня тому, так? А я выглядаю все ж таким згубленным. Так, вы думаете, что ён меня в монстра превратит этими пилюлями, так? Так, а я гэтага не бачу, я гэтага не заўважаю. Так, вы мне нашептываете якісь чароўныя гэтыя все страшныя рэчы. Так, мы не ведаем, хто гэта можа быць, а чаму у меня вокны заколочены? А ты... капец. Ну, что ты меня пужаешь? Ты со мной уже живешь, так? Ты парасайт? Квартирант? Ты мой лепший сябр? Мы бромен? Ты вернул мне нож? Ты мне воткнуть тебе в нож? Hey, Harry, I heard screaming coming from your place. Are you alright? Да, у меня только тут мой сосед приехал до меня. Well, so wanted to warn you that the people are going missing. А чому? Я ж нікуди не вихожу. Ремедр Мішель. Так, я пам'ятаю її. Вона прошлой ночью зникла, а телефон был со мной. А, яна... Ты розмовляв по телефону, так? І ти больше її не чув. Так, ось твой нож. Window полож. Thank you again for letting... так, ну да, мой нож я точу. Явно точу. З допомогою людей. Ха-ха-ха-ха. Так.
Time to watch some TV. My heart really hurts. My head. Куди? Выключай, что ты? Що глядім? Так. Вот жахи. Что такое интрудер? Это кто? Подглядыватель? Что это за крик? Можна нам глядзець от сюды? Штосьці убачым тут? Не. А у меня есть телефон. Но гэты хоррор, мне здаецца, трымае нас за яйкі вельмі добра. Что там? Что ты мне показываешь? Что это такое? Можа гэта ўжо мы глядзім ад нашага суседа, як што адбываецца. Бо расстаноўка-то другая, а тут навошта быў гэты? Хавайся. Не будешь хавацца. Это таксама картына такая мозаичная, ставная. Я это witness of prejudice. Это наблюдатель. Так, кто наблюдает. Свидетель, так, свидетель як будзе. Гэта ты адчуваеш себе лепш, не так ли? І больше дапамогі, калі ты будешь думаць тымі ж самымі думкамі, працягвай. My revelation. Revelation. Что же такое revelation? Так, is it what the call psychotic episode? You don't like any different. Так, это я все кричал. Так, кто ты такі? Гэта не очевидно. Мне даже не трэба объяснять тебе. Это пілсы, якія ты прынимаешь, выглядае, как будто яны не дапамагаюць тебе добра. Так, you shouldn't get that. Не трэба адчыняць імі, маеш на ўвазе. Опана. Психодел. Ты... Harry, I ask you so many times to please keep this noise down. I haven't been getting any sleep this past few nights. Потому что я кричал. Я не люблю, ненавижу гэта рабіць, але калі ты зробіш гэта зноў, я позвоню ў паліцыю без предупреждения, так, без... Пожалуйста, прекрати гэта рабіць. Мне вельмі шкада, калі я раблю какие-то шум, я не могу себя контролировать. Джерри говорил мне о твоем самочувствии, о твоих кондициях, але ж я не разраблю исключений, просто зрабі гэта пацішэй. Я могу гэта зрабіць цішэй, калі у мяне дэпрэсіўна-псіхатычны эпізод з шизофрэнічнай там усім гэтым. Мы нават у царкву ходзім.
Ого, тут такі прыём зроблены, я так толькі зараз зразумеў, што ён закалочаныя дзверы і окна, гэта такі прыём, што тебе не патрэбна туды ісці, типа сябе трымай у гэтых у кватэры, у рамках, нікуды не выходзь, усё гэтак далей. А зараз мы ідзем да суседу, так? Вот мы шли до суседа, взяли нож. Зараз мы заб'ем яго. Потому что мы психічныя, мы ведаем, что ты тут хаваешься, так? Так, я нічога не бачу. Тут, а дзе ты? Сюды прыйшоў? Я шукаю. Маньячэлы? Психічныя. А, ну вось там, дзе вось забаронена, туды мы ідзем. Enforcement. Так а хто мяне спужаў? Што адбылося? А, зараз мы паліцейскага глядзім. О, тут вельмі шмат усяго гэтага з розных бакоў. Адзін псіхічны, адна робіць гэтыя ўсе вечарынкі, трэці просіць у нас нож, які сам не можа затачыць. А куды ісці? Пушку доставай. Police responding to break of the entering. Добра. Вось і пушка. Первый другому зараз будем врываться у места, где произошло забойство. Великий бог. Так, всем стоять, гэтые ограбленні. Это дзяўчыну забили, так, и те мужика. Так, есть кто живы. Нож торчит в стене. Капец, ты психичный. Ты двоих забил. Пали стрелять. В смысле, это it's alright, он уже психичный. It's Gary. Gary, what happened here? I don't know. Так, ты забил всех, так? Поднимайся, Герри, и кладися на подлогу. Это не был я. Они зрабили это, не я. Успокойся, Герри. Мы ведаем, что это не ты зрабил. Але ж я могу дапамагчы тебе. Калі ласка, поклади нож на и подойди медленно с поднятыми руками до горы. Я не разумею, о чем ты кажешь. Яны глядять на меня як на монстра, як на фрика. Я выглядаю так, не так ли я выглядаю? Ты такий же, як яны. Ух ты, господи. Офицер, вы живы, не? Офицер responded to dispatch regarding unlawful entry по assault. Ну это коли ворвався. Alright, this thing. Так, что за хуки? Я не бачу, что это. Блин, надо было больше делать алерт, потому что я ничего не бачу. Укажите в чат. Screaming killing middle was first arrive on the scene. Добре. А, ну он вооружены, так. И он увидел, что тут это кровавая сцена забойства. Подошел до базрума, там был сидел чел с Гарри с ножом. И он кинулся с ножом до его. И suspect killing him instantly. А, ну это мы забили его, так? The Residence.
Так що, был рейд адбыўся ці што? Хто гэта? Хто прыйшоў? Чаму маўчым? Я ўсё праблытваў. Мне чат нічога не паказвае, чат зламаўся, пакуль тут адбыўся гэты рэйд, таму што я цяпер зараз не магу чытаць, што паведамленні, якія атрымаліся. Добра, што ў нас па гульне? Па гульне вельмі файна, добры зроблены, мне здаецца, піксельны такі хоррор-гейм, інді-гейм. Жахлівая, меня трохі перакалбасіла пару раз тут. Вельмі файна. Так, а можна я чат перазапушчу на OBS? Во, пайшло качацца. Ого, так, я вас бачу, ваше паведамленне, здрасце, 21:02, ну, пропусцім амаль на хвіліну. Адбыўся рэйд, арыганна, так, добрый вечар. Всё паламалі. Ну, так шмат, мне здаецца, сістэма нагрузкі гэта не ўбачыла, не выдзяржала. Рудзі банда, здаецца, разбоўніка барду давалася. А, вы з Рудзі, так? Вітаю, добрай гульні. Я завітваў, паглядзеў, што вы там робіце, але не ведаю, што за гульню вы праходзілі. Крадзі, забівай. Капец, ну што вы тут пахабшыну такую тут. Ну, добра. Вось, такая другая хоррор-гульня, я не ведаю, будет вам падабацца ў гэты час такі на ноч глядзя контент прывабны. Так, калі вам будзе цікава, можете паглядзець у запісу на Ютубе, а мы працягваем глядзець, тут ещё ёсць у нас дадатковы парачку, каб паглядзець на сёння. І далей у нас ёсць у нашай абойме. Пачакайце, мне трэба спачатку гэта прыпыніць, гэта націснуць. Eyes of the Exam. Не экзема, а экзем. Так, што то сыпецца яшчэ? Так, напамятаеце, што я алёрты зрабіўся паболей, потому што я не бачу, што там адбываецца з тымі алёртамі. Bard's Tale не ведаеш? Bard's Tale ведаю, але не гуляў. Но, здаецца, прышпільная гульня, калі шмат людзей, мне здаецца, у Рудзі працуе гэтае, як там, хто выбіраець з гледачоў гульню, та пераможа, і тады вы гуляеце. Гэта правильно, так? Палаўнова адбыўся КД. Всё, вітанкі, дзеду падказалі, што адбылося так. Путінка надо пераключыць на другую гульню. Так, вам павінна быць бачна. Я зачыню ту. Глаза на экзамене, так? Мне здаецца, гэта так гучыць. Я не ведаю, патрэбна ли тут нам на расейскую пераходзіць. Возьмем ангельскую. Ангельскую мову. Это что, VR? Я не хацеў VR. Добра, здаецца, буду хвалявацца, што гэта не VR. А што рабіць? How to play. Press left click to select. Што select? Right click to zoom. О, добра, так, to zoom гэта правая кнопка мышы. Гэта што, кнопачка? А вам бачна? Калі не бачна, кажыце, я можа штосьці з гэтым раблю. Што тут яшчэ? Grade F, DCB, A+, гэта мы ведаем. Гэта унізе па амерыканскай сістэме, а ў версіі гэта па гомельскай, па беларускай, так? Скор. 10 балаў моцная. О, гэта я таксама, вот калі у меня зрок у меня не вельмі добры зараз, я так трохі прышурваюсь. Find clues around the classroom and answer exam questions. Так, зразумела, трэба знайсці какие-то подсказки, так? If you cross view with the teacher, look quickly to your exam paper. Что? Калия. Every time she sees you, the reaction time will be shorter. Незразумела, но трэба
з вучителем у глазенкі гуляць ці не? Хто тут разумеў? Так, пачакайце, мне вас трэба яшчэ на аўтоскрол паставіць. Наступны тыдзень лідуе дуалінга крычу. Дуалінга? Гэта ж каб мову вывучаць, гомельская сістэма. Ну хто быў у Гомелі, тот ведае, што там не ўсё так проста. Don't waste your time. Так я ў школе, так гэта як не waste. Так, добра, як тут налады рабіць? Ёсць налады тут? Гэта гук, broadcast control contrast, brightness. Бля, капец, гэта як у сапраўдным жыцці. Smooth камера. Mouse sensitivity, ну ўсё, здаецца, мы нічога лепей тады не зробім, тады нажимаем кнопку play. Што рабіць? Сколькі часу у нас ёсць? 11, здаецца. А што хлопцы такія панурыя все? А дзе вучитель? Учитель, мне здаецца, за кніжонцамі там стаіць. А што мне рабіць? Так. Who are you? Джеймс, Ларс, Энтоні, Альфред. Хто я? Халера яго ведае, хто я. Гэта складаная гульня, а вы прыйшлі на складаную гульню. Хто ведаў? Я не разумел, трэба было глядзець ці не глядзець? I see you. Так а я тебе таксама. Retry. У нас літаральна лапкі, так. Зразу спраўдзілі пагрозу каментароў з цютара вярнуць нас у школу, накаціліся. А гэта ўсё Рудзі зрабіў, мне здаецца. Чамусьці кінуў на... Мне патрэбна глядзець на настаўніка ці не? Это складаны геймплей, не зразумеў нічога. Давайте паспрабуем паглядзець на яе. Мне трэба даведацца, хто я. Джеймс, Ларс, Энтоні или Альфред? Профессор. Ці мне не паліцца трэба, чтобы... Яна ў мой бок не глядзіць. Блин, ну калі ты кажаш, што мне трэба імя знайсці, тады маё імя павінна быць дзесьці... Я гляджу. Не? Гляджу тебе ў вочы. Это добра ці не? Трэба глядзець у вочы, все зразумела. Буду яшчэ глядзець. Джон Энтоні Клайс Рэнкін. Так я не ведаю, хто я. Бля, халера. Дзе? Я не люблю хорроры. Я не люблю хорроры, якім не зразумела, што рабіць. Давай яшчэ раз. А ёсць Return to меню? Трэба перачытаць. Можна заварыць себе кавы, присесть, я не ведаю. Што па-рускі будзе? Калі яна вас убачыць, паглядзіце на свой экзамен. Кожны раз, когда она будет за reaction time will be... Ну, так, добра перевели тут. Реакция будет не тратить время за... Там, подсказки на вопросы. Глядячи на то, як стримить. На ток. Добре. Так. Ну, не ведаю. Зараз еще раз спробуем, если не что. Переклад по... Переклад божественный, я бы сказал. Detention.
Каролин, Falsy Grace, I got present you. Так. Я бачив там от Ренкін. Я не розуміла нічого. Розповідіть, де я. Мадам. О, мадам, есть ключ. А навошта ключ? Я могу его взять? Мне здається, можу по малюнкам розуміти, хто я. Еліс. Знову. Ну, апошнім разом глядели в очі, тоді я нас не забивала. Ти хто? Ти вообще БЧБшник, не? А хто у нас БЧБшник яшчэ? Бернард. Вот Бернард любит пиццу. А, може мне треба зрозуміти, хто навокал там? Да все, прекрати. Може мне патрэбна таким чынам даведацца, хто навокал і хто што любіць, і таким чынам даведацца, хто я. Що у меня ні заплечніка, нічого нема. Там у нас Бернард БЧБшник лежить, там незразумела, хто лишь стоїть. Где? Может, я ще штось не убачив? А, вось. Тут все просто оказалось. Так, ты на мне бачишь, что мне робить? Не разумела. Я знайшов дошки гэтыя, постановку. Зразумець бы, що як контрці, Майк, Кароліна, Мартін, но Еліс. Колькі тут? З якого боку це лічить? Так, я на тебе гляджу. На тебе глядеть не треба було. В очі тобі. I see you. Я не понимаю. Не розумію. Я перший. Ви розумієте, що робити? Ви ж на стріми приходите, ви ж там допомагаєте, там як-то стрімеру вести гульню. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Я не бачу, є ли хтось напереді. 1, 2, 3, 4. А, тут другой же. What day is your day? А, what day is today? October. Я какой сегодня день? 14 сегодня. Не совпадає нічого. Блин, перше питання було більш привабним. А, сегодня может не. Ну, по годиннику откуда мы будем ведать? Куда еще поглядеть? А, не глядеть, коли на нас глядеть. Добре. Так я же не глядел. Там, ну, я так само не зрозумел, чему там больше квадратиков, а нас тут меньше. Может, не все выжили в этом классе. Все хутко помирают. О, я знайшов European Union. Докладно, European. А, і не треба, наверное, глядеть довго, да? Каб ми не доглядали. Добре, яке питання? Який день сьогодні? Блін. А где мой сусід? А де, звичайно, у нас день малюють? А, логічно. Ось А може воно так і працює, так. Да все, да прекрати, я гляджу. Як на суправдному в універі на екзамен, тільки там не було парт одиночних. Та харе, даш ти мені поглядеть кудись, ні?
Пацаны, дзяўчонкі, вы ведаеце, хлопчыкі, які сёння дзень? Так, не глядзіць, а мне куды глядзець? Супін, Сатурн, Юпітер. Так, а які тут ёсць? Гэта восень, ці гэта дакладна будзе January, там што January два разы. Калі два разы, то злева ад дошкі глядзі. Злева ты паглядзеў ужо? На чацік увагу. Злева на дошку. Я не бачу. Я бачу там толькі нашага настаўніка. Нашу мадам. Floors to the floor, куды яшчэ глядзець? О, вось календар, все бачу. Дакладна. Піца экзам 15 января. Все, я ведаю. Дякую Богу. О, красава, все. Прыгажаны, все. Мне падабаецца. Чатик сёння вельмі праактыўны. Who cares a red bag on her back? Куды я ведаю? Гном. Кароліна, Агнес, Емілі, Еліс. Мне спачатку трэба даведацца імёны, а потом еще Нипс, это гэта што? Чырвоны, дзе чырвоны? Чырвоны вон. А хто там сядае? Прогресс, так, у нас есть прогресс. Так, ну мы разобраліся, як гуляць в эту гульню. Мы зразумелі, дзе знаходіцца дзень. О, так мы уже ведаем ответ, так? January 15. Redback. Вось тая прыгажуня, мне здаецца. А хто там сядзіць, я не ведаю. Эліс, так? Можа гэта Эліс? Кто такая Эліс? О. What is the name of your teacher? Блин. Гэта мадам Павук. Мадам Павук, дакладна. Яна мне не казала, хто яна. А дзе мы можам паглядзець? Будзе на столе, так? Мне здаецца, там павінна быць. Дакладна. Вось. Проф Орбол. Ёсць такі професор Орбол? Ёсць. Тані 3 балы, як зовуть наставника. Орбол. Which piece of the robot is missing? Якого робота? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Где робот? Piece of the robot is missing. Так, какие-то шарады пошли. А где? Вы бачите что-нибудь? Я бачу только гнома. Робот. Он-то я бачу, а робот где? Треба пошукать, не так. Добре, добре. Так, гном. Антенна Head Arm. Блін, треба тоді, коли стільки пісів, тоді робот повинен бути весь цілком бачний. А де він? Ой-ой-ой-ой-ой. Я гляджу. Чо? Ти мене не чіпаєш? Все, бачу робота. Не хватає у нього руки. What do our gnomes looks like? У него круглый нос, я бачу, и он такий весь пришпильный. Тут два подходят, не? Ну такие вот, это С. Верните мне светло. Who has stolen the robot piece?
Да, мы еще можем догадаться, кто выкрал руку у робота. А кто выкрал? Ой. Так, ну подловила наставница. Ретирай. Ну мы просунулись на 6 цілих питань. А колькі пытанняў мы не ведаем. Які дзень сёння? Мы ведаем 15. Back Red Alice. Who doesn't sit in the front line? Блин. Эліс мы ведаем, што сядзіць. То яшчэ. Майк сидить, Каролина, Мартин и Нова. Агнес. Ресулф. Что такое ресулф? Ну-ка, худенько. Вырашить так. Что нам решить? Т плюс вот эта вот штука. Что будет? Я что? Я ведаю? Будет М? Не? Я не вижу, что будет. Блин, я тупый. Може плюс еще добавить, не? Пусть будет гэта... Пусть гэта, не? Так, ладно, гэта I. Чому? Якая планета has left the system? Так это не сонячная, так, система? Тут нема такого отказу. Плута, это не... Вы мне тут не подказываете, неправильно. Где? Хамбла. Вамбла. Мне не бачно. Може не туди гляджу. Ауа. Планетарий. То мне бачно только 3 планеты, так? Но я не... Но все равно не бачно. Отойди от этого. Дай поглядеть. Потрачено. Трачено. Не С и не Д. Ну, добре, мы будем ведать, что это не С и не Д. Какой день сегодня? Ну, так, мы это ведаем. Какие... Volume of Wisdom is missing. Volume of Wisdom. Wisdom это что? Это каска. Так, это треба... Може не каска, это вот. 1, 2, 3, 4, 5. У нас есть. 1, 2, 3, 4, 5 у нас есть. А тут нема... Так, ты там глядишь так само. 6 есть. 10 есть. Какой-то 6... 4 есть, а там стикер. 11 есть. 9. Какого нема? 7 я не бачу и 8 я не бачу. 12 я не бачу. Может тут где-то 6 есть. 12. Стикер поспробовать взять, а где? Вот тут? О, я могу тут это використовувати. 12. Я 2 раза кликнул, и это означает, что я верно кликну, и что? Resolve. Вы разумеете это и все загадки, что это? Т плюс В. Кто его ведает? Д пусть. Вот мы это ведаем С. Who wins? Крестики-нолики, либо ничья, либо никто не выиграл. А где? Где эта гульня? Где эта гульня у классе? Где мы гуляли в крестики-нолики? Может на дошке там. Мадам. Мадам. Мадам Павутина. Не забороняется карандаши крутить? Половочек. Так, где на дошке? Есть на дошке? Не. Мы не на дошке гуляли? Или не на дошке гуляли? Так, яна нам показывает свою дупу. А где мы гуляли тогда?
Крыжики, нолики, где? Такой кубочек. Вы знайшли? Вы бачили, не? Можете не подказывать. Или вы бачили? Так зор невялікі. Не вельмі добрыя. Тут яшчэ з гэтым. Так, не. Яшчэ аловочак у нас есть. А, тут можно так, ведаеце, што рабіць? Мадам. Мадам, я абараніў аловачык. Ці магу я паглядзець там, што адбываецца, не? Ці вочы гляджу, не бачу, дзе мы гулялі. Здаецца, на левым баку дошкі зверху крышкі нолікі былі. Так, на левом боку дошкі. Глядзім тады. Так, все, не глядзім. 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 Ну все, нам уже не скери. Мы уже не сильно боимся тут. Вось тут, да, где-то тут. Что не бачу. Крышки. А, вось. Перемогли гэтые нолики. Who is not in detention? Блин, что такое detention? Что такое detention? Я не ведаю по-английски гэтага слова. Можа кого нема в классе? Затрымка. Кого не затрымали? Пусть это будет Тревор. Who carries a red bag of her bag? Ну, мы знаем, это Элис. Which is the closest planet of the to Wamba? Wamba. Пен. Что-то там на П. Пеплин. Which piece of the robot is missing? Мы ведаем, это рудка. Which is Bernard favorite day? Бля. Охренеть. Бернард Февер, хто його ведає, який у нього ліпший... А, ну знову туди треба глядіти. Бернард, який твій ліпший день? Піца Дей, Фрайдей? Піца Фрайдей. Екзам, що там ще було? Піца Фрайдей єсть? У Фрайдей, здається, там же ж піца. А, кого не затримали після занятків, як нас? Хто ведає? Який аловочек... Работал усердно. Which pencil has worked harder? Який оловочек? Где тут есть еще колеры? Наш глаз замутнился. Есть красный оловочек, синий оловочек, зеленый оловочек и желтый. Мадам. Не глядите, где оловочки? Мадам перебегла. Где мы можем внести оловочки? Я не бачу оловочков, ни холеры не бачу. Оловочки. Что так хутко ты меня так за меня бежишь, не даешь мне на вот до 10-го питання дойти. Так, Снежин, 15-го. What is the TV show? Nikita, Sunset, The Sea and I. TV, это где? У нас нема телевизора. На вот у хаті нема. Мне здається, у початку був I, я би отказав на Вока. Тут есть TV? Вы бачили телевизор, не? Я не бачу. Конечно, не зусім концептуально зрозуміло, я так питання було б цікаво відказувати.
калі трэба лізаць всю прастору, так толькі раздражняе гэты скрымер. Ну, у гэтым, мабыць, і была ўся задумка. Пусть будзе NI. Who doesn't sit in the front line? Агнес, мы памятаем, так, што гэта Агнес. Who is closer to the vent? Ну, спыталі ў мяне, конечно. А дзе vent? Да, уже не пужаю, уже так, чисто, як у сапраўдным жыцці. Ось. О, снежень 15-го. Where's John from? Джон, мне здаецца, трэба паглядзець на... Хтось такі Джон? Где Джон? Джон где-то ў кутку сидіць. Калі паглядзець, вось Джон. Джон БЧБшник. Где БЧБшник? Няпс. Who doesn't sit in the... Resolve. Я дагэтуль не зразумею, што гэта такое. Я разумею, што гэта можа быць як-то злучыць. Але як? Ну я тады казаў, што гэта буква I. Which plane has left the system? Ну, Пеплин ёсць, мы зразумелі, што left the system это дзе? Літор, відалі, может Літор? Who wins? Мы ведаем resolve K плюс M. Може гэта вычытаць трэба? Нет, то што resolve рашыць, то я разумею, я не разумею, як тут яны злучаюць гэтыя літары. А там недзе былі гэтыя сімвалы, но трэба таксама не глядзець. Вось тут. K плюс M. Не? Я памыляюсь. Тут звычайны алфавіт. Алфабет. ТТ, ФТ. Можа на дошцы? Можа гэта как я ў хіміі, так? К плюс М гэтыя білкі злучаць. К плюс М. К плюс М. Кароліна. Мадам, вы мне се перашкаджаеце. Голка зачапіла. А калі я отвечу сапраўдна? Sketch number. А можа мне трэба яшчэ якосьці скор зрабіць? Якор там... мы ў канцы можа даведаемся? Sketcher number. Скетчер это калі трэш, наверное, латарэйку, так? Можа я плыцаю sketcher number. Ой, да пусть будет 468. Больше доведаемся. Select the correct flag. Ёсць габри на Г штось ёсць. Мне не бачна, отойдите от светла. Будь там зеленый тени. Мадам, вы заслоняете, я же ничего не бачу. Там не такие был. Там был зеленый, а посередине был белый. А які есть, что есть? Синий, есть синий. Ось, С. What kind of kids go to heaven? Куда мы ведаем? Тут Библия еще есть. Блин. Хто ведае, якія дзеці у гэтым сусвеце ідуць у рай. Звычайна рыскі просто плюсуюць. Ой, пусть будзе Liars. 6 з 10. You can do better. Ну, 6 з 10 гэта што? Гэта сапраўдны харашыст, я бы хацеў сказаць, але ж гэта сераднячок.
Это добре, Д? Хто-нибудь отримував Д? Ну, you can do better. Добре. Може я ще раз поспробуємо? A, B, C, D. О, так это далеко от доброї одинаки, мені здається. Who has falsified her grades? А5? А10, не. Who has falsified your grades? Откуда я ведаю? Еліс. Не? Тут нема такого отказу. А, не, есть. Who likes to draw face of joy? Кто любит face of joy? Что такое joy? Блин. Пусть будет Геральдина. Which is the closest planet of Vamba? Мы это ведаем. Это Пеплин. Resolve. Где гэта? Ой-ой-ой. Так мы же на дошке это все. Это подсказки. Еще давай. Да, я просто кину ловочек. Кину ловочек, и это означает, что... Так вы бачили вот гэтые про плюсы? А, вот я бачу. ТТТ, ТТФ. Что такое F, ТТТ? Тревор, Тайт. Где формула? Я формулу не бачу. Бачу ТТТ, но не бачу Y. А, ось Y. И плюс И равно ось гэтая штука. Закоручка. У нас нема И. Да дождь было. Но я не бачу, что там. Там, здаецца, одно праз другое трэба глядзець. Это як у сапраўднай формуле. Грыганна сплачана ад скрымераў тут. Што яны тут трапляюцца. Which volume of the wisdom missing? Коловочек. А что там написано? Скрин. А, это налады. Так само шукаешь. Так, есть 11, есть 10. Я не бачу 12-го. Может, где-то есть, але ж ён заслонены. 12 есть, 8 есть. 8 есть, 11 есть. Вот, здається, вот 7-го нема. What is the name of your teacher? Мы знаем, это Орбал. Resolve. Да, харе уже гэтымі. Добра, я тут напрост скажу, что гэта вось гэта Б. И, пусть будет И. F12. Хоть до дошки. Which planet has left the system? Блин. Пеплин точно не Пеплин. Так мы не ведаем, не ведаем верные отказы. Я не бачу, что там есть Лорчин и Литер, я не ведаю, что это. Может, Лорчин В. Which is, хотя В. Which is square face is complete. Что? Square face is complete. Red basket. Что? Red, blue, green, yellow. Подловила нас. Знову. Добре, давайте апошні раз і тады на гэтым скончым. Мне здаецца, вельмі напружальны. Квадратны фейс шукаем. Так я не бачу тут квадратного фейса. Може толькі на малюнках тут быў. Who has falsified her grades?
Агнес, так была? Или Элис, Элис. Вось гэта мы ведаем, гэта у нас сёмы. Closest Пеплин. Which piece of the robot is missing arm? Вот легкие пытанні пайшлі, якія мы даведаліся. Тут мы не ведаем, тут ты глядзіш на мяне, так, ты мне заслонила святло, мы чакаем, пакуль ты выйдзеш. А тебе, каб паскорыць, можна ловачкі, не, рабіць? Не? Добра. Мне здаецца, Lord V гэта вельмі, можа, будзе што-то літаралі відалі, может, відалі. Which pencil has worked harder? Что такое pencil? І дзе яго знайсці? Пусть будзе гэта... Так ніколі не умеў спісваць. Які pencil. О, я бачу Т. Але гэта не дакладна, што гэта VTF. Вот бачыце, там два. Блин, там яшчэ надо кучу праглядзець, каб даведацца там у гэтым месцы. How many gnomes are in the classroom? Ой, это числа, гэта я абазначаю. Лічбы. 5, 3, гэта 45. Ой. 2 на 2, гэта 2, 2. Ой, я зразумеў, гэта лямбда, гэта 2. Т гэта... Ой, лямбда гэта 1. Т гэта 2. Блин. Што яшчэ? Куска не хапае. Трэба разумець дзе-нибудь, што І плюс І гэта L. Ой, не зразумела. Ну, дакладна, што будзе либо А, либо Б. Ну, пусть будзе Б. Catcher number. Мы брали 468. Вот number does abacus. Гнома было 2. Не, там более. Там 1, 2, 3 вось тут. 4 где-то так само бачу. Ось там, по-моему, удалил С. Бачиш? What number does abacus mark? Ну все. Чисто на свою, на фартовость робим. Kind of Heaven. Мы сказали, что Braves, Liars. Даруй. Так. А где поглядеть? Кто Heaven? Не бачу. Здається, на гэтым малюнке где-то будзе. It loves Элис. Ой, гэта я доўга гляджу. Мне здаецца, Liars. Все, я скончыў. Я скончыў, все, можешь не глядзець. Отпусти мяне. Будете больш за 6 ці не? Что гэта азначае? Гляджу. Не, ну все, стабіліці. Стабіліці 6. На, кому падабалася, можете себе набыць гэтую гульню. Мне вельмі непрыемна і як-то але ж па гэтым па рэв'юсам всем вельмі спадабалася. Мне не вельмі моцна. Гэта трэба глядзець, гэта трэба зор свой напружваць. Не ведаю. Як вам? Теперь продлёнка, да. Продлёнка. Блин, у продлёнки была манка такая смачная. А яшчэ можна было паспаць. Звычайна, так. Рэперту меню. Я б не было з камернукі раздражае было бы ок. А может тут есть режим такі, который можно доглядать? Вот был бы такі режим, было бы клёво. Ці ёсць ли он тут? Smooth с камера. Mouse sensitivity окей. Brightness. О, brightness контраст. Может контраст повеличить можно было? Не, все, больше нельга. Use headphone for better experience. А что это? Это volume. Game by Monty. Вот, да, вот не хапаем. Могли бы зрабіць please left select to select. Что это? Угу.
Ну, звычайна, зрабілі бы без гэтага скрымера, было бы таксама прышпільна паглядзець, паназіраць. Але гэта, мне здаецца, у гэтым весь і сэнс і сок быў для гэтага, так? Ну, добра, тада скончым з гэтай гульнёй. Паглядзелі, цікава было. Мне здаецца, так? І што ў нас засталося? Што ў нас засталося яшчэ на сёння? Што ў нас засталося апошняе? Есть яшчэ маленькая The Children of Clay, но я не ведаю, спадабаецца вам ці не, если хто-то застанецца. Ну, можна паглядзець ужо, каб дабіць гэты пул на сёння з хорар-гульнямі. Не прыснілася. Но хто ўжо на гэтых не першы раз прыходзіць на такія сеансы з хорар-гульнямі, таму ўжо і не жахліва, мне здаецца. Але ж так, як гэтым, мне здаецца, у тыктоку ці ў інстаграме ці ў рыльсе я бачыў, што ёсць быў такі прышпільны момант, калі чэл гуляў хорар-гульні, а потом уключаў гэты Мікі Маусы відос, каб как-то вайб замяніць з аднаго на другі, і тады менш пужаешся, лепей спіш, так, засынаеш. Трэба як-то з больш жудаснага на больш пазітыўную переключыцца. Можа, каму-то траплялася, так? А зараз ёсць маленькі, дакладна, я не веду, хоррор-геймс, можа, гэта нават не хоррор-геймс. Зараз паглядзім якісь на даследаванне. The Children of Clay. Уй. Опшаны. Full screen back. А можна тут як-то выраўніваць по... Не бачна, не? Ну, это апошні будзе на сьогодні. Time is 5 and 40 past 11. Have received another artifact from my old friend. Так, мы що-то атрымалі ад нашага сябра, прафесара Ортвея, што ён штосьці нашоў на зямлі, на полі, так? Accidentally fell shield down spine. I need to focus on my work, time to start examination. Так, штосьці ён тут прынёс да нас, але мы не ведаем, што гэта такое. Каб мы ведалі, так, добраныч. Ну, ось і спаць пайшла, паёсць экзамен не прысніцца. Так, Рыгана добраныч. Добрых сноў, не жахлівых. Прыходзьце тады на дневныя стрымы, каб не пужацца, там больш пазітыўныя рэчы адбываюцца. Там Hollow Knight. Шыкра. Гэта запальнічкі. Так, гэта компас тут. О, гэта на какие-то даследаванні. Так, search for. А што мы будзем шукаць? Гэта падручнікі, буксы. Не ведаю, ці камусьці падабаецца размінаць мазгі ў такі час. Так, human face. Мы можем тебе вертеть? Можем тебя вертеть. Что тут есть? Looks like a metal object embedded in the artifact. Мы не можем его вытянуть. Maybe you can find out what kind of metal is this. С помощью запальничек и компаса. О, тут яшчэ есть лупа такая. Цікава. Цікава гульня. Але мы занадта тупыя для таких гульняў. Так, глядзім. О, тут ёсць какие-то сімвалы. Так, ну мы ведаем, што ёсць сімвалы. It look like some sort of etching. I should use magnifier to look closer. Что такое magnifier? Magnifier это вот эта лупа. Так, руны, but I don't recognize the type. Maybe I can find something in my books. А як мне ж буксы поглядеть? Бак окей. Рунс, так можно?
Вы глядзіце, працуе інтэрнэт. Example of the rune uniform writing the letter U writing using different runes. Archon runes, Rovens runes, Fonsark runes. У нас якая? А можна яшчэ Тут 3 типы толькі. Ще раз. Да ты шо, да. Это другі, не, другі? Ровенс, не, Ровенс. Ты можешь ты подкреслить? Не? The runes. Вось там ёсць трэцяе. Що гэта? І трэцяе і апошняе. Добра, ладно, мы яшчэ можем вярцець. Що яшчэ тут ёсць? Гэтага боку нічога няма. Цікава. This feature resembles a tail. Tail гэта што, хвост? А справа ўнізе таксама руны на паперы, дзе... А, вось ён тут, ён памячае тут. Які ён знайшоў, так? Гэта зараз выглядае як горы. Горы, месяц. Гэта блейд, можа, такі, якім брыцца. Лезвие. Лязо. Меч. Яшчэ штось. Гэта баян. Дзе? А, баян, ну лезвие. Ну да, так ладно, баян. Не здагадаўся, не пабачыў. Яшчэ можна крутануць. Вочы дай пагляжу тебе. Я больше нічога нема. Цікавага. Можа спічку паднесці. Кніжкі можна жэць. Metal Object, добра. Што яшчэ мы можам даведацца з гэтага ўсяго, што нам дадалі? А ёсць яшчэ якія-нибудь прылады? Можа, штосьці ёсць яшчэ, што я не бачу. А, тут есть candles, не? Тихо. О, я запаліў. А навошта я запаліў? Так. За табой нешта ёсць, а я не ведаю. Здаецца, што я не магу ніяк вярцецца. Магу вярцець толькі гэты артефакт, магу глядзець у кніжцы, магу свет запаліць. Магу яшчэ прыбраць, так, прыбраць гэтыя нашы запальнічкі. Ну, рунсы, ну, дакладна рунсы. Так, а трэба на рунс еще раз поглядеть. Можа штосьці туда таксама. You've written using different runes. Других это буква U, вы хотите мне распавесці, так? А на трэцяй пазіцыі U і на апошняй U. А гэта слово такое, так? U... Какие есть слова на ангельской? Ты у левой верхнем куте. У левом верхнем куте? Не. Так, у меня... Это идея на другой экран. Это просто поглядеть книжку. Я что-то не разумею. А, я у левом верхнем куте. А, ёпта. Вам не бачно, так? А, так давайте я, может, приберу себе, не? Каб мне не бачно было чат. Вось. Навошта вы глядзець на мяне, калі я тут загароджваю тут паўкрана, так? Да, нічога там няма. Дакладна. Ну, мы здагадаліся, што гэта две буквы U, так? Если я верно зразумеў. А какие яшчэ ёсць руны?
Food Runes. Это третий. Может пошукать Food Runes. Food I don't think it is right to rune. А яку тебе ще? Ровес, може Ровес? Просто ввести Ровес. О, Ровес, глядите. Так, Ровес. Зараз мы все тут поглядим докладно. The Rovес script all is writing system used for writing Hungarian language. Венгерский язык. Венгры. Shepherds used to track the number of animals. Так, а мы можем перевести то, что там есть? Shepherds. А где кровосмоки? Вампиры? Кровосмоки. Так, а треба взять, мне здається, листочки, поглядеть, что там вырисовывается. Так, жартую. Блин, я занадто тупы, коли читаю жарты у чатику, там у прабаці. І у меня с гэтым пачуццём гумара толькі сяброўскі, калі пад піўко ўжо толькі адчыняецца гэты простор. Так, першая буква Г, мне здаецца, Г. Другая потом Н, ГН, Ю. Гануся будеш зараз. Гнуся, гнуд. Што гэта яшчэ засталося? А дзе гэты сімвал? R. Это гнудру. ГНУ, гэта я ведаю, што гэта можа абалочка для Linux. А што ты глядзіш? А я бачу вот з правага боку, я можа сябе верну путенька. Я вот бачу, што з правага боку ёсць гэтыя вось знакі, і мы можам гэта ў букву ператварыць. І атрымалася вось такое слово, якое я не ведаю, што гэта азначае, вось гнудру. Ты кажаш, што я можа штосьці пераблытаў яшчэ. Можа другім парадку гэта рабіць? Знакі ёсць на статуэце, так яны ёсць. І мне казаецца, на сябе перапісаў іх, не? Ну такія ж, на лісточкі і вось на гэтай статуэтачкі. Runes і был Ровенс. Ровес. Так, вернись. Ровес. The Rovес script is written system used everything Hungarian after the establishment of the Christman the old political force out. Однако number of animals. Right to left. Может, это Ордюнг? Ордюнг. О, видали? Я не совсем такие уже. Рунологист, translate the rune. Так, что знову отбылся? Знову рейд? Адкулюйся. О, коллега прийшов. Я ведаю, что вы малявали сегодня. Сегодня працоўны день у вас. Вітанки усім. Чаго не спім. А яшчэ раней, мне здаецца, яшчэ 10 толькі. Малявалі пацукоў. Ці што вы малявалі, распавядайце. А мы тут вось скончваем пакуль тут апошні на сёння хоррор гульню, але ж не дакладна гэта хоррор гульня, больш на дэдукцыю, здаецца. Вось расследуем артефакт. Калі больш па хоррор гульням, тады трэба ісці ў запісу глядзець.
Так, малявалі мапу, о, цікава. Трэба будзе зайсці паглядзець, што там атрымалася. Так, куды магільшчык знік, адышоў на хвіліну. Ай. Ну гэта то, што рэйтнае надуйся. Так, так, вярнісесь мне сюды, на экран. Добра, так, што там далей? Так, мы Урдюнг, мы прыйшлі. Урдюнг is a shape-shifting demonic creature from early Hungarian paganism. Ну, такі цікавы персонаж. In pre-Christian belief is ruled the lower world. Well, God is creating the earth. Так, ён дапамагаў нам рабіць землю. Пасля хрысціянства, хрысціянізейшн, так, калі іх всех прымусова да хрысціянства прымушалі, it was identified with the devil. Говорят, што гэта д'ябал, так. One of the oldest Urdung myths is the recorded of Yugra tablet found in the Ural Mountains. Illustration of the devil from the Codex in the 13th century. Так. Ugra tablet found in the Ural Mountains. Так, мне надо, может, поглядеть на Ural Mountains, может, нет? Mountain. Как пишется? Урал, может, на Урал поглядеть? Ой, вы глядите, Урал Mountains so simply the Urals. Так, надо не забыть тут гэты клюсы сопоставлять. Simply Urals Mountain Range of the Eurasia. Это где? Вот это Уральский, так? Фу. From the coast of the Eurasic Ocean in North Казахстан. Ну, Казахстан, да, мы ведаем добрые. Fragment of one Herbestian map. Зараз трэба будзе уважліва глядзець на гэтую мапу, каб знайсці штосьці, што нам паможа далей разгадываць гэты пазл, так? Што-нибудь бачыць? Так, і яшчэ раз. Урдюнг. Тут было яшчэ штосьці. Может, Югра таблет можно также поглядеть? Югра таблет. Югра. Я не ведаю по гісторыі, як гэта адбывалася. Можа, венгры, они былі на Урале, потым яны так тихенько сказали, не, нам лепей у Европу тады. Югра, так, Югра. О, тут Югра яшчэ есть. Found in the Ural Mountains, the Yugra tablet depicts the legend of the star that fell on the earth. Знойденыя в Урале, так, у гарах Уралу, таблички гэтых юграў казалі пра легенду зоркі, которая упала до зямлі, і гэтая зорка з 7 дзецьмі кроўліт. Что такое кроўліт? Як в Линкин Парку, не? Кроўліт in my skin. Ползут, так. И выползли наружу. О, это у меня так сегодня голова варить. According to the legends, children cause misfortunes, sickness and the death. Так, яны приносят несчастье, болезни, смерть. Але ж Brave Толтош. Вот, так, нам Толтош трэба будзе пошукать, кто гэта такі. Какую-то лиру заиспользую, каб захаваць гэтых всех істот, потрапіць іх так у пастку, каб яны не вылазілі. Толькі 6 былі затачаны у таблет. Так, тут какие-то вот эти все назвы, там, ну, муж, там, то яшчэ Толтош. Складанае, так?
Being the fall creature Мумуш. Можем Мумуш поглядеть, что таки Мумуш. Мумуш. Мумуш is an invisible creature that scares children in the Hungarian folklore. Так. И он ассоциируется с Даркнессом. Нема description of the people. According to some assumptions, there is no description of this shape anywhere, because for everyone this is the embodiment of their own spheres. Ми не ведаем, як він виглядає, так? Тому що Мумуш гэтый, який не потрапив до таблета, якого не змогли все ж таки яго пленіць. Добра. Так можа гэта і ёсць гэты Мумуш. Some sort of the dark liquid is flowing out of the holes. Опана. Ты что, плачешь, что ли? Не плачь, все добро. Так, какая-то нафта, не? Ну, блин, на Уральских горах опять нафта. Тут нафта везде. Ой, я могу тебе вниз. Оп. Бачите, что отбывається. Это Мумуш, не, здається? Мы как-то не хутенько разгадались, что тут отбывается. Так, запаливай. Запаливай дубку. Навошта нам гэты компас? Компас is detecting magnetic field. Ну, зразумела. Use the compass. Так, а что magnetic field? Можно гэтую взять, не? Seems to be a nail. Это гвоздик. Так я в них холера не бачно. Вот on Earth. Так, ну investigate с помощью Кэндла. Что-то на землю упало, так? Куды? Я зразумеў, што мне нагадвае гэта гульня жахі Архема. Так, что тут знаёмае. Настольная гульня, там падобны прынцып, тебе бадзяешься па лакацыі, і высвятляеш пры даследаванні справы. Тут сэнс у тым, каб да кнігі звяртаецца ў ключавых словах. Ну, можа быць. Так, а што? Так я ўзяў Кэндл, а што мне патрэбна? Я тут могу яшчэ бадзяцца, нічога сабе. Так, сюды бадзяюсь, туды бадзяюсь, куды яшчэ? Need to figure out, што здарылася. Before I leave. Так я не ведаю, дзе мы, халера. Мы тут... More dark stains lead to the left. Что это? Який у гэтым сенс? Collection of artifacts. Неолитик артефакт с правого боку, так? А что з левого боку? Так само, так а что тут? Може вось гэта, не? Так, вот какие-то пришпил. Что это за шум, за нойз? Это нойз MC. Stone statue from the Urals, possibly used to warn travelers to dangerous place. А мне что робить? My English not so good, каб так хутка читать. Так мы так само. Мы так сенс зразумелі, так, ну так павярхова. Ну гэта статуя з Урала, якая магла предугалегіць, як-то оформіць, аказаць гэтым спадарожнікам аб небяспечных месцах. Так, мне здаецца, складана пераглядаць з англійскай на беларускую адразу. Так. Такім чынам, мне здаецца, я на ОБС скоро націсну запыніць стрым, калі я так ось з аднаго. О!
Это чорны ліквід ці што гэта? Так, якая-то жижа адбылася, мне здаецца, з Нейла выцекла, і яна пытаецца нас забіць. I reach out with my hand to find something. There is a wall here. Ты шо? Ты ў цемнаце, і мне здаецца, ты павінен ведаць, дзе ты жывеш і куды тебе патрэбна бегчы. Так, а дзе wall? А як тут мне? Я бачу только тут у правым бок і ў левы бок. Тут сцяна. Ну добра, што тут сцяна. There's nothing in front from me. Так, мы ідзем кудысьці, где холодное паветра. Так, што там было апошні? Таксама. Так, нічога нема. Ой, зараз ёсць рыс волхі. Все, бадзяемся ў цемры. О, тут можна прайсці. There is a wall here and I feel some sort of the moss growing on it. І куды далей? Так, правы бок. Прама. Там сцяна. Яшчэ раз, у правы бок. Прама. Штосьці там расце. Яшчэ раз, у правы бок. Прама нельга пайсці. Яшчэ раз, тут сцяна. Так, ну такая строить не працуе. По курсору глядзі. Так, я гляджу, што тут у правы бок мы можем прайсці, потым мы ідзем у прама, і тут далей штосьці там ён кажа, і кажа, што можа ў левы бок прайсці. Нічога нема. But it's very cold like a rock. Рок гэта што? Гэта як жанр спеваў ці што? Блин, як складана. Передвигацца ў цемры. Is it not where I came from? Откуда я ведаю? Откуль я ведаю? Да, I'm losing my mind. Такая песня так само есть. Куды? Запаливай, у тебя еще запальнички есть. Losing my mind, losing my... Или гэта подказка такая для мяне зрабілі з такого, щоб я хутенька паглядзеў, куды тут ісці. Вот ты бадзяешься ўжо. Expert from the newspaper article titles The Children of Clay. Just a few months after disappearance of the Eastern archaeologist. То есть мы кудысьці мы потрапілі і ўсё, і нас там забілі, так? Involved broken artifact. Team working on the remote site in the Urals has made astonishing discovery. Так само працавала якаясь команда над тым remotely. Chamber containing the dozen similar small clay figures has been discovered. То есть они знайшлі дзесьці у, мне здаецца, на Урале, так? Месца, дзе таксама такія же фігуркі былі знойдзены. They're already in contact with several universities. Success to go further study them. Это муж, не? Был. Astonishing never reach the end. Dead end. Dead end это добрая концовка, ці не добрая концовка? Ці ёсць тут яшчэ і добрая концовка? Japanese translation йоги. Хто гэта ведае, можа і не, невероятно. Losing my mind. Так, мне толькі цікава, з тымі, ці ёсць добрая канцоўка, і мне здаецца, мы тады ўжо на сёння тады закончым, будзем развітвацца паціху.
Ну, цікава насамрэч. Ну, мне таксама падабалася, што тут не толькі гэта проста хорар гульня, але ж такую дэдукцыю нават нас атрымалася трохі тут пастроіць гэтую лінейку з гэтымі словамі. The making of DLC, што гэта такое, яшчэ DLC ёсць? Так, а дайце я пагляжу кутенька ў стыме, што там. You unlock to bookworm. Так, ёсць яшчэ read all the book pages ачыўка і entomologist, я не ведаю, навошта тут даюць яе. Just a common house fly. Можа там муха есть какая-то прилетае, якую можна забіць. Ну, здаецца, няма добрай канцоўкі на гэтым. Так, нешта ў ёй ёсць, так. Ну што, наверное, будзем тады патроху скончваць. Уже час, мне здаецца, я дзіцячы. Всем дзякуй, што былі. Дзякуй рэйдэрам, якія прыйшлі з Рудзі канала. Дзякуй рэйдэрам, якія малявалі з магільшчыкам. Чамусь я не ведаю, чаму такое назва. Не так шмат знаёмы мы з каналам The Night Raven Cemetery, але ж дзякуй. Вельмі спадзяюся, што вам падабалася. Прыходзьце, буду такія стрымы рабіць, калі будуць больш якасныя хорар-гульні выходзіць, і можа якісь таксама будзем находзіць у другіх месцах, такіх як itch.io, Epic Games і іншых. Днём завітвайце на Hollow Knight. Мне здаецца, не Silksong, першая частка, другую мы ўжо прайшлі, ёсць на канале. Завітвайце, таксама падпісвайцеся, ёсць там Discord канал, я не ведаю, запрацуе ли ён калісьці, либо нет. Но всем буду вельмі рады. І тады беражыце сябе, можете таксама паглядзець якія-небудзь цікавыя відэо, якія больш файныя і не такія жахлівыя, каб не было жудасна засынаць. І тады всем добрай ножкі, всем пока і да пабачэння, пабачымся. Дзякуй усім.